Сёння пагаворым пра залаты гомельскі туалет. Ён яшчэ не здадзены ў эксплуатацыю, але яго слава ўжо даўно выйшла за межы абласнога цэнтра. Прабяжымся трохі па храналогіі падзей. На пачатку гэтага года з'явіўся тэндэр на будаўніцтва новай падземнай грамадскай прыбіральні на набярэжнай Сажа. Яе стартавы кошт на той момант складаў 1 мільён 519 тысяч рублёў, што адпавядала прыкладна 750 тысячам даляраў. Пры гэтым крыніцай фінансавання значыўся мясцовы бюджэт. Грамадскае абмеркаванне праекта праходзіла ў лютым-сакавіку гэтага года. Але як яны ў нас праходзяць, вы, напэўна, ўжо ведаеце. З іншага боку, занепакоенасць такім праектам выказвалі ў асноўным толькі грамадскія актывісты, што ўскрывае таксама праблему абыякавасці досыць вялікай колькасці гомельцаў да таго, што адбываецца ў іх горадзе. Большасць заўважыла, што нешта не так толькі ўлетку, калі рабочыя пачалі зрываць да нуля схіл вышынёю некалькі дзесяткаў метраў на набярэжнай і пракладваць камунікацыі. Яно і не дзіва, бо ў новай грамадскай прыбіральні будзе 15 кабінак, шык і бляск ды ўся неабходная інфраструктура. Прычым аб'ект, які планавалі скончыць толькі напрыканцы гэтага года, паспелі дабудаваць аўральным тэмпам за некалькі апошніх тыдняў. Чаго не зробіш для прэзідэнта Парашэнкі. Паспелі збудаваць будынак самой прыбіральні, цалкам засыпаць зноў схіл і нават кладуць свежыя рулоны зялёнай травы напрыканцы кастрычніка. І можна было б радавацца. Магчыма, прыбіральня на набярэжнай сапраўды неабходная, але застаюцца пытанні, навошта трэба было зрываць цэлы схіл? Няўжо немагчыма было збудаваць прыбіральню проста ў маленькім будыначку побач? Адказ на гэта хутка далі дзяржаўныя СМІ. Яны патлумачылі, што яшчэ ў 2007 годзе горад распрацоўваў падобны аб'ект, і тады прыбіральня мусіла размесціцца ў асобным збудаванні. Але за гэты час раптоўна змянілася заканадаўства, і цяпер тэрыторыя набярэжнай абазначаецца як зона аховы ландшафта. І кардынальна змяняць яе ўжо немагчыма. Пры ўсёй павазе да заканадаўства я перакананы, што нейкі варыянт можна было знайсці і не змываць столькі грошай у падземны ўнітаз. Але можа нехта быў проста вельмі зацікаўлены ў засваенні такой вялізнай сумы грошай, хай і коштам такога абсурднага праекта. Будаўнікі кажуць, што ў ходзе будаўніцтва кошт узвядзення гэтага аб'екта трохі знізіцца і складзе прыкладна $500 000. Напрыклад, адмовіліся ад гідраізаляцыі. Але давайце казаць шчыра, датэрміновае і аўральнае сканчэнне будаўніцтва гэтай падземнай прыбіральні за апошнія тыдні дакладна пацягнула за сабой і дадатковыя фінансавыя затраты. Цяпер гэты падземны бункер з унітазамі ўжо, на жаль, частка нашай рэчаіснасці, і з гэтым нічога не зробіш. Але тут важна не расслабляцца і прыгадваць уменне чытаць паміж радкоў. Так, з дзяржаўных СМІ можна было неўзнарок даведацца, што агулам запланавана будаўніцтва адразу 2 падобных грамадскіх прыбіральняў на набярэжнай Сажа. Другая з'явіцца на кіеўскім спуску. Здагадайцеся з 3 раз, хто будзе адказны за ўзвядзенне гэтага аб'екта. Ва ўмовах вялізнай колькасці нявырашаных праблем у нашым горадзе, якія патрабуюць значна меншых фінансавых затрат, мяне як гараджаніна абурае факт будаўніцтва падобных залатых падземных прыбіральняў. У сувязі з гэтым ужо вельмі слушна параўноўвалі ўзвядзенне падобнага падземнага бункера з унітазамі з наступнай лічбай. Гадавое фінансаванне ўсіх прац па кансервацыі і рэстаўрацыі унікальнага архітэктурнага аб'екта Крэўскага замка ў Беларусі складае ўсяго $450 000. Якія вывады з гэтай гісторыі павінны рабіць жыхары Гомеля і іншых гарадоў? Сачыце за ўсімі зменамі, якія запланаваны ў вашым горадзе, бо на будаўніцтва падобных аб'ектаў грошы возьмуць з вашай кішэні. Далучайцеся да дыскусіі, удзельнічайце ў грамадскіх абмеркаваннях і, магчыма, прымайце ўдзел у распрацоўцы альтэрнатыўных прапаноў. Выходзьце на сувязь з мясцовымі актывістамі. Іх не так шмат, таму ахапіць сваёй дзейнасцю ўсе падобныя праблемы яны не ў стане. Калі вы застанецеся ў баку, то ўсё будуць вырашаць сквапныя будаўнікі і абыякавыя да будучыні горада чыноўнікі. Ну і, канешне, не забывайцеся на ўменне чытаць паміж радкоў усе паведамленні ў дзяржаўных СМІ і гарвыканкама. Умейце аналізаваць і трохі крытычна падыходзіць да гэтай інфармацыі, бо пакуль што у шчырым дыялогу з грамадствам нашыя ўлады не зацікаўленыя. Ім часта ёсць што хаваць. Таму такім чынам можна спрагназаваць пэўныя сітуацыі і спланаваць дзеянні, пакуль яшчэ не позна. Як і казаў, не заставайцеся абыякавымі. Толькі разам мы зможам змяніць сітуацыю да лепшага. Стаўце лайк, калі вам спадабалася гэтае відэа. Выказвайце сваё меркаванне ў каментарах і не забывайцеся падпісвацца на гэты канал, каб заўжды быць у курсе таго, што адбываецца ў нашым горадзе. На сувязі!